Што з беларусамі на матэрыку? Ну, па-першае, я захапляюся тым, як ім удаецца Сябе не страціць. сябе не страціць і нават ствараць такое міні-асяроддзе. Нават праз фэйсбучык шмат людзей, якія ў Беларусі, адбываюцца вельмі каштоўныя культурніцкія івэнты. Ёсць пляцоўкі для такіх культурніцкіх выказванняў. Хачу зрабіць акцэнт на слове культурніцкі. Канешне, не трэба чакаць нейкіх палітычных заяваў зараз ад Беларусі. Я не выключаю, што зараз у Беларусі ёсць нейкае падполье. Мабыць, яно і ёсць. Тое, што былі вось гэтыя рэйкавыя партызаны, так. сведчыць аб тым, што там таксама ёсць патэнцыял, бо гэта ж групоўкі, то бок патэнцыял такога лакальнага групавання, ён таксама застаецца. Але мы не можам заклікаць да гэтага, але як мінімум то, пра што можна гаварыць адкрыта, і што адбываецца, і што сведчыць аб тым, што Беларусь жыва. Рэжым гэта мертвячына. Ну, яна памрэ. Інакш проста не можа быць. А Беларусь будзе жыць. А Беларусь будзе жыць.